Усё, што здараецца ў свеце, так ці іначай закранае ўсіх людзей. Узмах самалётнага крыла можа спарадзіць буру на іншым баку планеты. І гэта не магія. Гэта глобалізацыя палітыкі ды эканамічных стасункаў. Вітаю, шаноўнае гаспадарства, з вами Ярослав Стешык. І сёння мы пагаворым пра камуністычны Кітай і рызыкі, якія ад яго сыходзяць. Кітай усё яшчэ экзатычная, але ўжо не такая і далёкая краіна. У нашых інстытутах вучацца кітайскія студэнты, дамы узводзяць кітайскія будаўнікі, пад Менскам ляжыць вялікі камень. Індустрыйны парк, супольны праект, які мусіў стаць эканамічным прарывам. Кітайскія іерогліфы «Бай Хуа Уэнь» на гарадскіх шыльдах пачалі канкураваць з беларускімі надпісамі. І нашыя школьнікі ўсё часцей вучаць кітайскую мову. Дзяржаўныя СМІ рапартуюць пра новыя шматмільённыя кітайскія крэдыты на рэканструкцыю лініяў электраперадачы Стоўбцы-Баранавічы, на будоўлю чыгункі да Менскага аэрапорту ці на аўтадарогу Лепель-Полацк. Супраца з Пекінам моцна актывізавалася за апошнія гадоў 8, калі генсекам ЦК Кампартыі стаў Сі Цзіньпін, якога Александр Лукашенко пастаянна стараецца назваць блізкім сябрам. Першапачаткова усе ж лічылі, што Кітай у нас гэта альтэрнатыва Расіі. Кітай гэта цудоўная крыніца фінансавання разнастайных нашых праектаў, у першую чаргу праекта беларуская эканоміка. Але навошта гэта самім кітайцам? Гэта унутраная палітыка самой краіны, накіраваная на падтрымку, калі простымі словамі, уласных штаноў. Бо практычна ўсе кітайскія крэдыты – гэта звязаныя крэдыты. То бок, кітайскія кампаніі плацяць юанямі кітайскім рабочым, каб тыя з кітайскіх матэрыялаў паводле кітайскай тэхналогіі пабудавалі ў нас штосьці, што будзе звязана з кітайскім рынкам. Усе грошы застаюцца ў кітайцаў, а вінен будзе той, хто пазычаў, то бок мы. Такія крэдыты прыдумалі не ў Пекіне, а ў заходняй Еўропе, але цяпер менавіта Кітай неабмежавана карыстаецца імі. Асабліва ў небагатых краінах з карумпаванымі ўладамі, дзе няма сапраўднай рынкавай канкурэнцыі. У нас лягчэй дамаўляцца, таму што беларуская адміністрацыя працуе па вельмі знаёмым кітайскім прынцыпам, хабарства і так далей. Як тлумачыць дацэнт кафедры дзяржаўнага кіравання ў Атлантычным універсітэце Флорыды, гэтыя праекты частка кітайскай дзяржаўнай сістэмы. Там усе прадпрыемствы і банкі жорстка звязаныя з чыноўнікамі. Чыноўнікам для кар'еры трэба паказнікі эканамічнай дзейнасці, а рабочых таксама дзесьці трэба займаць. Калі паглядзець у сістэму самого Кітаю, гэты крэдыт выглядае як датацыя ці субсідыю цэнтралі сваім маленечкім кампаніям і прадпрыемствам, якія зацікаўленыя ці могуць будаваць па-за межамі Кітая. Гэта далёка не капіталізм. Уся кітайская гаспадарка моцна цэнтралізаваная. Аддзяліць буйных чыноўнікаў ад буйных кампаніяў практычна немагчыма. Ды і самі кітайцы называюць свой лад іначай. Социализм с китайскими характеристиками в новую эру. Кітайскія кампаніі прысутнічаюць у Беларусі і не толькі ў межах міжкантынентальнай ініцыятывы «Адзін пояс, адзін шлях», запушчанай з падачы старшыні КНР Сі Цзіньпіна. За 8 гадоў кітайцы пабудавалі 6 эканамічных калідораў і далучылі да праекту 60 краінаў свету. Дзесьці Кітай пабудаваў свае лагістычныя цэнтры і прадпрыемствы, дзесьці толькі атрымаў дазвол на транзіт тавараў. Афіцыйная ідэя аднаго поясу, аднаго шляху – давайце жыць дружна і пашыраць гандаль з Азіі ў Еўропу і наадварот. Аднак ініцыятыва пастаянна трапляе пад крытыку за карупцыйныя справы, геапалітычныя махінацыі ды ігнараванне экалагічных стандартаў. Гэта не праходзіць праз тэндеры, гэта не праходзіць праз свабодны вольны рынок. Людзей часта не пытаюцца, ці хочуць яны мець тое ці іншы праект побач са сваім агародам. Апроч вялікага каменю, у Беларусі ёсць сумна вядомыя кітайскія праекты, ад якіх кепска пахне ў літаральным сэнсе. Напрыклад, Светлагорскі завод сульфатна-беленай цэлюлозы ў Якімавай Слабадзе. Калі не смуродзіць у Якімавай Слабадзе, то смуродзіць у Светлагорску. А так завод не павінен працаваць. Бо нам казалі, што гэта суперновыя тэхналогіі. Ёсць яшчэ адна рызыка кітайскіх праектаў, на якую самі скардзіліся беларускія начальнікі.
Коли тебе привезли, поставили китайскую турбину на электровую, ну так у тебе документация так само на китайском. Ну, от коли її ефективно переклали на неяку мову тобі зрозуміло, і в більшості там зрозуміло вельми мало. Тому працює добре, поламався, що з гэтым робити. Аналітичная лабараторыя 8 Data, якая працуе ў Злучаных Штатах, падсумавала кітайскія міжнародныя праекты за 18 гадоў. Эксперты высветлілі, што пазыковыя абавязкі партнёраў перад Кітаем значна перавышаюць ацэнкі міжнародных інстытутаў. Прасцей кажучы, у дзяржаваў-удзельніц ініцыятывы «Адзін пояс, адзін шлях» знайшлі 385 мільярдаў долараў схаваных даўгоў перад Кітаем. На момант даследавання Беларусь мела 3 мільярды такіх схаваных даўгоў. Гэта можа давесці да дзяржаўнага крызісу. Напрыклад, на Балканах Чарнагорыя пазычыла ў Кітаю 1 мільярд еўраў на пабудову шашы ад сербскай мяжы да порту Лука-Бар. Кітайцы зацягнулі будоўлю, дарогі не скончылі, і прыйшоў час паводле кантракту аддаваць або грошы, або зямлю пад тым самым портам. Я мушу прызнаць, што гэта найдаражэйшая аўтамагістраль у Еўропе. У Сербіі такі самы кавалак дарогі каштуе 16 мільёнаў еўраў за кіламетр, а тут 26. Зямлю пад портам 7 гадоў таму аддаў у заклад кітайцам прэм'ер Міло Джуканавіч. Тады Еўрапейскі інвестыцыйны банк і Міжнародны валютны фонд адмовілі ў фінансаванні, а кітайцы далі грошай на сваю ж будаўнічую кампанію. Цяпер Джуканавіч – прэзідэнт, а Чарнагорыя просіць у еўразвязу грошай, каб адкупіцца ад Пекіну. Эканамічна-палітычная ініцыятыва, якая і дазваляе развівацца эканоміцы ў першую чаргу кітайскай, з іншага боку грае за эканамічную прысутнасць прасоўваць і палітычную павестку дню Кітаю. Напрыклад, Кітай цісне на Літву. Кітайская чыгуначна-кантэйнерная транспартная карпарацыя гэтай восенню адмяніла грузаперавозкі праз літоўскую чыгунку толькі за тое, што Літва дазволіла адчыніць прадстаўніцтва Тайваню ў Вільні. Да Тайваню мы яшчэ вернемся. Эканамічная прысутнасць прымушае партнёраў заплюшчваць вочы ці змякчаць рэакцыю на жорсткія дзеянні Кітаю адносна суседзяў і ўласнага насельніцтва. Байден, когда начал свое президентство, он начал выстраивать отношения между Соединенными Штатами и Китаем в контексте борьбы демократии и авторитаризма, показывая, что вот наши ценности демократические, которые мы продвигаем, они под угрозой авторитаризма, который пытается продвигать в мире Китай. У Кітаі пастаянна фільтруюць інтэрнэт, блакуюць замежныя вэб-сайты і шукаюць у сеціве нелаяльных дзяржаве і партыі грамадзянаў. Працуе сістэма масавага сачэння за грамадзянамі, якая аб'ядноўвае мабільныя тэлефоны, камеры назірання, інтэрнэт, GPS-датчыкі на аўтамабілях ды іншую тэхніку. Асабліва моцна кантралююць грамадзянаў праблемных тэрыторыяў, захопленага ў 50-м годзе будысцкага Тыбету ці мусульманскага сіньцзян-уйгурскага аўтаномнага раёну. 3 гады таму камітэт ААН у ліквідацыі расавай дыскрымінацыі паведамляў пра мільённыя лагеры перавыхавання ў Кітаі, у тым ліку для уйгураў і казахаў з прымусоваю працай. Рэпрэсіі, канечне, ў дачыненні да уйгурскіх актывістаў у першую чаргу ёсць. Но і ёсць зноўку апраўданне з боку кіраўніцтва кітайскага, што гэта звязана зноўку з ісламскім экстрэмізмам. У Кітаі нельга ніякім чынам нагадваць пра студэнтаў, раздушаных танкамі на плошчы Цянь-Аньмэнь у 1989 годзе. Нельга нават казаць пра дату гэтай трагедыі. Агульная цэнзура даходзіць да абсурду. У Кітаі забаранілі дыснеўскі фільм пра Вінні-Пуха, бо Вінні-Пухам дражняць старшыню КНР Си Цзиньпина. В следующем году на Всекитайском съезде народных представителей будет переизбрание Си Цзиньпина на 3-й срок. Это большое изменение и в определенной мере такая смена серьезная в строении и подходах коммунистической партии, когда он останется уже на неопределенный срок. Раней стратэгічныя пастановы прымала палітбюро кампартыі. Сістэма калегіяльнага прыняцця рашэнняў і сістэма ратацыі кіраўніцтва. Гэта шмат што адрознівае, скажем, ад іншых аўтарытарных рэжымаў, хаця рэжым, конечно, аўтарытарны. И теперь система сломана. Даже в некоторых кругах сказали, что Китай в определенной мере от коллективного правления переходит к правлению
императора. Сі Цзіньпін нават змяніў статут камуністычнай партыі, што дазвалялі сабе толькі Мао Цзэдун і Дэн Сяопін, што распачаў эканамічныя рэформы і далучыў Кітай да сусветнага рынку. На міжнароднай арэне старшыня КНР надзявае маску міралюбівага мядзведзіка. Кітай будзе рашуча дамагацца міру і гармоніі. Кітай ніколі не ўрываўся і не будзе ўрывацца ці запужваць іншых, ці імкнуцца да гегемоніі. А для ўнутранай аўдыторыі ёсць вобраз галоўнакамандуючага. Мы ніколі не дазволім якой-кольвек замежнай сіле запужваць нас, прыгнятаць і ставіць на калені. Кожны, хто паспрабуе гэта зрабіць, сутыкнецца з вялікай стальной сцяной, выкаванай з кітайцаў. Менавіта за Сі Цзіньпінам у Гонконгу пачалося зварочванне свабодаў, забарона свабоднай прэсы, масавыя арышты актывістаў і брутальныя разгоны мірных пратэстаў, у тым ліку з ужываннем баявой зброі. Афіцыйна Гонконг – асаблівы адміністратыўны раён, які перайшоў пад кіраванне Кітаю ад брытанцаў у 97 годзе. Уласныя законы і высокую ступень аўтаноміі Гонконг мусіў мець яшчэ паўстагоддзя, але цяпер краіна пераходзіць пад жорсткі кантроль прапекінскай адміністрацыі і паліцыі пад пагрозаю ўводу кітайскіх войскаў з кантыненту. Такі самы лёс, як для Гонконгу, пераход пад кіраванне Пекіну і паступовае паглынанне можа чакаць і Тайвань. Гэтая непрызнаная дзяржава, Рэспубліка Кітай з кітайскім некамуністычным насельніцтвам існуе пад пастаяннай пагрозаю ваеннага ўварвання Кітайскай Народнай Рэспублікі. Паводле Канстытуцыі КНР, Тайвань – гэта іх неад'емная частка. Дзяржавы свету прытрымліваюцца палітыкі аднаго Кітаю. Гэта такі кампраміс. Китай не будет силой присоединять остров, при этом Соединенные Штаты, как гарант безопасности острова, не будет помогать острову поддерживать его стремление к независимости. Раней гэта падавалася немагчымым, але цяпер, як кажуць некаторыя вайсковыя эксперты, кітайскія камуністы чакаюць моцнага крызісу ў ЗША, каб скарыстаць момант і маланкава захапіць Тайвань. Без блакадаў і аблогаў, каб ніхто ў свеце не паспеў адрэагаваць. Некамуністычны Тайвань рыхтуецца абараняцца усімі спосабамі. Мы не ставім сабе мэты пераканаць кагосьці, што з Кітаем нельга супрацоўнічаць. Усё ж гэта велізарны рынак. Але варта ведаць, што адбываецца ў свеце і будаваць партнёрскія стасункі з розумам. З вами быў Ярослаў Сцешык. Дасылайце прапановы для глобальнага пытання праз Telegram Belsat Bot. Да сустрэчы праз тыдзень.